Усе героі нашай гісторыі ў свой час займалі важнейшыя пасады ў сістэме Лукашэнкі, і ўсе яны па розных прычынах згубілі ўладу. Гэта былі далёка не шараговыя чыноўнікі, і некаторых нават бачылі пераемнікамі, але ж іх кар'еры скончыліся насуперак усім прагнозам і чаканням. Хтосьці быў адпраўлены ў адстаўку з воўчым білетам, кагосьці пакаралі за чужыя грахі, а некаторых проста выправадзілі на пенсію, і зараз мы вам раскажам самыя цікавыя гісторыі збітых лётчыкаў беларускай палітыкі. Прынята лічыць, што старшыня следчага камітэта Іван Наскевіч страціў пасаду, бо прапанаваў заводзіць крымінальныя справы на сілавікоў, якія асабліва адзначыліся падчас задушэння пратэстаў 2020 года. Як сцвярджаў Павел Латушка, Лукашенко нават выгнаў Наскевіча з кабінета, калі той прынёс яму папкі з сабранымі матэрыяламі. Наскевіч пазбавіўся пасады тоже самое. Наскевіч, ён прыйшоў у кабінет, тады гэта была сустрэча ў кабінеце міністра ўнутраных спраў, і паклаў на стол Лукашэнкі 25 крымінальных справаў супраць сілавікоў. І Лукашенко, як распавядалі мне, мацернымі словамі прагнаў яго з кабінета, пазней ён быў звольнены. У Івана Наскевіча надзвычай цікавая біяграфія. Ён нарадзіўся на Палесі, служыў ва ўсходнім Берліне, а пасля дэмбеля паехаў вучыцца на юрыста ў Харкаў. За час вучобы разваліўся Савецкі Саюз, і калі па заканчэнні акадэміі Наскевіч вярнуўся на радзіму, то ў яго не было беларускага грамадзянства, і з гэтым давялося разбірацца яго калегам па пінскай пракуратуры. Незвычайнай таксама з'яўляецца і гісторыя знаёмства Наскевіча са сваёй жонкай. У 1997 годзе яна стала сведкай забойства, якое расследаваў малады следчы. Дзяўчына па імені Ірына так спадабалася сілавіку, што ён выклікаў яе да сябе павесткай у пракуратуру, а пасля запрасіў на спатканне. У шлюбе у Івана Наскевіча нарадзілася 4 дзяцей. У 2012-м яго перавялі ў Брэст пракурорам вобласці, а яшчэ праз 3 гады Лукашенко прызначыў Наскевіча старшынём следчага камітэта. У параўнанні з іншымі генераламі кіраўнік СК не трапляў у дзіўныя гісторыі, а таксама яму не даводзілася выбачацца, як то здаралася з міністрам абароны Андрэем Раўковым. Лукашенко зняў Наскевіча з пасады ў сакавіку 2021 года, ужо па заканчэнні гарачай фазы пратэстаў. Ніводны сілавік у выніку не панёс пакарання, а за выхад на акцыі беларусаў каралі ўжо не суткамі ці штрафамі, а крымінальнымі справамі. Так што лічыць Наскевіча цалкам станоўчым персанажам таксама цяжкавата. Калі ён і быў супраць жорсткіх падыходаў свайго начальніка, то ў выніку быў вымушаны іх пераняць. Тым не менш, калі адны генералы пасля адстаўкі з'язджалі працаваць пасламі ці станавіліся памочнікамі Лукашэнкі, былому старшыні следчага камітэта ніякай пасады не знайшлося. 2 гады Наскевіч нідзе афіцыйна не працаваў, пасля чаго уладкаваўся ў кампанію з назвай Tech and Business Solutions. Гэтая кампанія займаецца вытворчасцю акумулятараў. Заснавальнік гэтай структуры яго сусед па пінскіх часах бізнесмен Віктор Лемяшэўскі. Сёння Івану Наскевічу 55 гадоў. Да нядаўняга часу Геннадзь Давыдзька быў важнай постаццю ў сістэме Лукашэнкі. Амбітнаму акцёру ў пэўны момант стала занадта цесна ў рамках сваёй прафесіі, таму ён спачатку стаў дырэктарам купалаўскага тэатра, а пасля вырашыў падацца і ў палітыку. У сярэдзіне нулявых Геннадзя Давыдзьку ўзялі ў палату прадстаўнікоў, і там ён запомніўся дзікаватымі прапановамі, напрыклад, легалізаваць прастытуцыю, але ж у гісторыю ён увайшоў па зусім іншай прычыне. Праз тыдзень пасля прэзідэнцкіх выбараў 2010 года Лукашенко прызначыў дэпутата старшынём белтэлерадыёкампаніі, а затым на БТ выйшаў фільм з назвай «Жалезам па шкле» пра падзеі плошчы 2010 года. Агучыў той пасквіль ніхто іншы, як Геннадзь Давыдзька. Альтернатива от оппозиции – это насилие, погромы и кровь. Это не политическая борьба, это заявка на государственный переворот. Пазней Давыдзька прызнаваўся, што прапанова агучкі яму паступіла яшчэ да прызначэння кіраўніком БТ, і што ў той момант не знайшлося нікога, хто мог бы тэрмінова выканаць настолькі адказную працу. За яе дэпутата ўзнагародзілі пераводам у топавыя тэлеменеджеры, а пасля і зямельным надзелам у Драздах. Па прашэсці гадоў Геннадзь Давыдзька не шкадаваў пра свой удзел у таннай прапагандысцкай падзелцы, хаця праз гэта ён трапіў пад санкцыі. Што тычыцца гэтага фільма, я лічу яго удалым да гэтага часу, і гэта як барацьба, як сродак барацьбы з
Ну, з апанентамі. Калі апаненты б'юць шкло, мы б'ем апанентаў. Гэта натуральна. Чаму вы не даеце слова апанентам? Апанентам? Гэта стандарт Ні, журналіста. Я даю слова апанентам, я ворагам слова не даю. За 7 гадоў на чале БТ Геннадзь Давыдзька адзначыўся запускам культурнага, спартыўнага і міжнароднага каналаў. А таксама вымовай ад Лукашэнкі за фальсіфікацыю нацыянальнага адбору на Еўрабачанне ў 2012 годзе. Акрамя таго, у эфіры з'явілася шоу з назвай «Клуб рэдактараў» з удзелам кіраўнікоў прапагандысцкіх СМІ, у якім Давыдзька штотыдзень сыпаў спрэчнымі і часам непаслядоўнымі заявамі. Пастаяннай заставалася толькі прыхільнасць Лукашэнку. У пачатку 2018 года той знайшоў для яго новы вектар развіцця, і Геннадзь Давыдзька ўзначаліў праўладнае аб'яднанне «Белая Русь», атрымаўшы ў нагрузку яшчэ і крэсла сенатара. На БТ ж яго замяніў малады Іван Эйсмонт, але з канала былы кіраўнік не знік і працягваў весці клуб рэдактараў. Праз год Давыдзька ў трэці раз трапіў у палату прадстаўнікоў, і той заход змясціў у сабе пандэмію і палітычны крызіс 2020 года. Нечакана дэпутат выступаў за больш адкрытае інфармаванне людзей пра хваробу, а ў жніўні на сустрэчы з выбарцамі нечакана выбачыўся перад збітым пратэстоўцам. Акрамя таго, ён заяўляў, што для цывілізаванай дзяржавы важна, каб вінаватыя ў гвалце панеслі пакаранне. Але ж у выніку пакаралі не мапаўцаў, а самога Давыдзьку. У чэрвені 22 года ў яго адабралі Белую Русь, якую пазней ператварылі ў палітычную партыю, а па сканчэнні дэпутацкай кадэнцыі экс-кіраўнік БТ проста знік. Пра свайго дасведчанага байца прапаганда проста забылася. Давыдзька меціў у кіраўніцтва медыяхолдынгу саюзнай дзяржавы, але ж прызначэнне па нейкіх прычынах так і не адбылося. Тым не менш, экс-дэпутат і медыа-менеджер менавіта ў Расіі знайшоў прымяненне сваім талентам. Ён працуе сувядоўцам праграмы на YouTube-канале «Саюзнае веча». Самы папулярны яе выпуск не набраў і 30 000 праглядаў. Туды, як можна меркаваць, беларуса прыцягнуў яго стары таварыш. Ігар Угольнікаў, як рэжысёр, здымае за бюджэтныя грошы фільм пра беларускага партызана Міная Шмырова. 70-гадовы Давыдзька ў ім выступае крэатыўным прадзюсарам. Узлёт кар'еры Надзеі Ермаковай адбыўся не дзякуючы нейкаму таленту ці кампетэнцыям, а праз удалае знаёмства. У канцы 80-х ураджэнка вёскі Разальмоў жыла звычайным жыццём правінцыйнага клерка, працуючы ў Ашчадкасе і райвыканкаме ў Шклове. Туды яна перабралася з Хоцімска, бо сямейнае жыццё ў яе не склалася. Прыхапіўшы малую дачку, Ермакова ўцякла ад мужа-алкаголіка, але ж ёй пашчасціла ў іншым, бо ў канцы 80-х узыходзіла зорка Аляксандра Лукашэнкі. Пасля таго, як шклоўскі дэпутат стаў прэзідэнтам Беларусі, яго знаёмая раптам апынулася ў Мінску і трапіла ў кіраўніцтва найбуйнейшага ў краіне Беларусбанка. Неўзабаве Ермакова ўвогуле яго ўзначаліла, стаўшы ледзь не самай уплывовай жанчынай Беларусі, але і тут не абышлося без сямейнай драмы. Жыцця ў сталіцы не вытрымаў другі муж чыноўніцы. Ён запіў, сышоў з сям'і і неўзабаве памёр. Тым не менш, у 2011 годзе Ермакова выцягнула чарговы шчаслівы білет. На фоне эканамічнага крызісу у старшыні Нацыянальнага банка Пятра Пракаповіча пачаліся праблемы з сэрцам. Пасля складанай аперацыі яго адправілі на пенсію, а на яго месца Лукашенка прызначыў добра знаёмую сабе банкірку. У ратаванні беларускай эканомікі Надзея Ермакова запомнілася не нейкімі эфектыўнымі рашэннямі, а недарэчнымі заявамі пра дэвальвацыю, туфлі і заробкі па 500. Вообще зарплата до $500 может дорасти. Но зарплата может дорасти, вот как зарплата, только в том случае, если она будет заработана и выражена в денежном выражении, поступила выручка на расчетные счета. В этом случае она может дорасти. У дзясятых прозвішчы галоўных банкіраў Беларусі сталі хадзячай назвай. Калі Пракаповіч ці Ермакова казалі, што сітуацыя стабілізавалася, то гэта значыла, што насамрэч усё наадварот і трэба хутчэй бегчы ў абменнік. У выніку Ермаковай у якасці галоўнай банкіркі краіны хапіла на 3,5 гады, а затым Нацыянальны банк узначаліў Павел Калаур, якому нарэшце ўдалося стабілізаваць курс. Доўгі час пра Надзею Ермакову не было нічога чуваць. Яна займала намінальную пасаду ў назіральнай радзе банка Белвэб, а таксама здавала за $6 000 на месяц адзін з двух сваіх дамоў у Драздах.
Аднак летам 2020 года Лукашенку зноў спатрэбілася яго неразлучная сяброўка. Пасля таго, як топ-менеджеры Белгазпромбанка апынуліся за кратамі разам з Віктарам Бабарыкам, пенсіянерку Ермакову прызначылі яго часовым кіраўніком. Расійскія акцыянеры абвінавачвалі беларускія ўлады ў незаконным умяшальніцтве, але на фоне паляпшэння адносін Лукашэнкі і Пуціна былі вымушаныя пагадзіцца з кандыдатурай. У пачатку 21-га Ермакову афіцыйна прызначылі кіраўніцай Белгазпромбанка, але на гэтай пасадзе яна прабыла ўсяго паўгода, пасля чаго канчаткова сышла на пенсію. Сёння Надзеі Ермаковай 72 гады, і часам яе дастаюць дзеля прапагандысцкіх перадач ці пасядзелак у прэзідыуме Усебеларускага народнага сходу. У астатнім жа жанчына жыве жыццём пенсіянеркі, ездзіць грамадскім транспартам, дзе яе перыядычна блытаюць з Лідзеяй Ярмошынай. У той жа час на авансцэну выйшла дачка банкіркі Юлія Кухаренка. Яе кампанія «Белае мора» пастаўляе рыбу і іншую прадукцыю ў беларускія турмы, бальніцы і вайсковыя часці. Магчыма, перамагаць у тэндарах жанчыне дапамагаюць сувязі яе ўплывовай маці. Сергей Сідорскі прабыў прэм'ер-міністрам Беларусі рэкордныя 7,5 гадоў. Аналітыкі адзначалі добрыя ўзаемаадносіны чыноўніка і Пуціна і нават разглядалі яго добрай альтэрнатывай Лукашэнку, які ў нулявых неаднаразова распаліваў гандлёвыя войны з Расіяй. Таксама на кантрасце са сваім начальнікам прэм'ер часта з'яўляўся на публіцы разам са сваёй жонкай. Тым не менш, дасведчаны номенклатуршчык ніколі не праяўляў залішніх амбіцый. Пасля выбараў 2010 года Лукашенка змяніў урад разам з яго кіраўніком, памяняўшы Сідорскага на Міхаіла Мясніковіча. Адразу пасля гэтага наступіў магутны фінансавы крызіс. Тым не менш, пасля адстаўкі дасведчаны чыноўнік ніколі не вяртаўся ў найбліжэйшае кола, а ўся яго сям'я палічыла за лепшае з'ехаць з Беларусі. Яны перабраліся ў Калінінград і нават атрымалі расійскае грамадзянства. Сергей Сідорскі ў апошнія гады працаваў на сінекурах у малазначных, але высокааплатных структурах кшталту Еўразійскай эканамічнай камісіі ці Еўразійскага банка развіцця. Апошні раз у навінах былы беларускі прэм'ер фігураваў у 23-м годзе ў якасці дарадцы гэтай арганізацыі. Сёння Сідорскаму 71 год. Дыназаўра лукашэнкаўскай палітыкі Міхаіла Мясніковіча называлі першым беларускім мільянерам, прычым сваё багацце ён зрабіў на рытуальных паслугах. У 1994 годзе Мясніковіч узначальваў перадвыбарчы штаб Вячаслава Кебіча, але пасля яго паразы перабег у каманду першага прэзідэнта Беларусі. Ён узначальваў адміністрацыю Лукашэнкі з 95 па 2001 год. Менавіта ў нетрах гэтай структуры і зарадзілася ідэя рэферэндуму, пасля якога ўся ўлада сканцэнтравалася ў адных руках. Таксама за час сваёй працы Мясніковіч выбудаваў тое, што часам называюць прэзідэнцкай вертыкаллю. Вось як той перыяд згадываў эканаміст Сергей Чалы, які таксама некаторы час працаваў у лукашэнкаўскай камандзе. Он олицетворял, не только он один, но как бы его аппарат, функцию защиты от дурака. То бишь Лукашенко, ты же понимаешь... Это связано с его опытом партийным? Что угодно. Слушай, человек начинал госпланом БССР руководить. Это человек, обладающий на тот момент непререкаемым авторитетом у всей номенклатуры. Просто, это... Чиновник номер один был независимо, где он находился. Абсолютно. И он выстроил систему, как абсолютно идиотские идеи Лукашенко, которые, знаешь, у него уже рождаются абсолютно спонтанно, во время совещания пускается в какой-то полет мысли, и начинается. А потом... Спорит с докладом. А потом это все превращается в протокол поручений, которые нужно исполнять. Дасведчаны апаратчык Мясніковіч пасля сыходу з адміністрацыі быў памочнікам Лукашэнкі па асаблівых даручэннях, старшынёй Акадэміі навук, а ў першай палове дзясятых займаў пасаду прэм'ер-міністра Беларусі. У 2014 годзе непатапляльны Мясніковіч, здавалася б, сышоў на пенсію. Яго адправілі на пасаду старшыні ў Савет Рэспублікі. Аднак пасля адбылося яго трыумфальнае вяртанне ў вялікую гульню. Менавіта Міхаіл Мясніковіч быў адным з першых, хто прапанаваў караць дармаедаў, што пасля вылілася ў з'яўленне скандальнага дэкрэта. Акрамя таго, гэты дзеяч прыдумаў новыя падаткі, у прыватнасці дарожныя.
У пачатку 20-га пасля чарговых парламенцкіх выбараў Міхаіла Мясніковіча адправілі на працу ў Маскву, і цягам 4 гадоў ён быў старшынём калегіі Еўразійскай эканамічнай камісіі. За гэты час Мясніковіч рэдка трапляў у поле зроку СМІ, а самая гучная навіна была звязаная з атрыманнем яго памочніка Дзмітрая Шатко па справе аб дыверсіі на вайсковым аэрадроме ў Мачулішчах, калі дрон пашкодзіў расійскі самалёт. У выніку Шатко адпусцілі, а яго начальнік летась, здавалася, з канцамі сышоў у адстаўку, аднак канчаткова на пенсію Мясніковіча не адправілі. У ліпені 24-го года ён прысутнічаў на нарадзе, прысвечанай Акадэміі навук. Тады ж была створаная спецыяльная працоўная група па аналізе дзейнасці навуковай арганізацыі, і ў яе ўключылі былога старшыню Мясніковіча. Але ж падобна група як была створаная, так і развалілася. Апошні раз пра экс-прэм'ера прапаганда згадывала ў маі, калі Мясніковіч адзначаў сваё 75-годдзе. Амаль усё сваё прафесійнае жыццё Лілія Ананіч прысвяціла змаганню на ідэалагічным фронце. Журналістка па адукацыі ніводнага дня не працавала па спецыяльнасці. Калі яна трапіла ў газету па размеркаванні, то адразу сышла ў дэкрэтны адпачынак. Затое ў Міністэрстве інфармацыі Беларусі Ананіч прысутнічала ад самага яго стварэння. Чыноўніца лічыла, што прэса павінна быць не чацвёртай уладай у дзяржаве, а партнёрамі ўлады. У Міністэрстве інфармацыі Ананіч перасядзела 3 міністраў, пакуль сама не заняла гэтае крэсла ў 2014 годзе. Прызначэнне жанчыны ва ўрад у Беларусі справа надзвычай рэдкая, таму злыя языкі звязвалі гэта з сумеснай працай новаспечанай міністаркі з Віктарам Лукашэнкам на заводзе «Агат». Але то была няпраўда. Малады сын кіраўніка Беларусі прыйшоў туды праз 10 гадоў пасля сыходу Ананіч. На чале Міністэрства інфармацыі чыноўніца змагалася з інтэрнэт-каментатарамі, пагражала сайтам блакіроўкамі і апелявала да досведу Китая. Для свайго часу Лілія Ананіч была адыёзнай фігурай, але ў параўнанні з цяперашнімі міністрамі інфармацыі, ці больш слушна сказаць міністрамі прапаганды, яна ўсё ж была не такой крыважэрнай. У 2017-м Лілію Ананіч знялі з пасады. Некаторыя прадказвалі ёй пасаду віцэ-прэм'ера, але ж тады яе абскакала Наталля Качанова. Кажуць, што менавіта яна прыклала руку да адстаўкі Ананіч. Здавалася, што гэта канец. Пасля палітычных вяршынь былой міністарцы прапанавалі ўзначаліць толькі журфак БДУ, але ж ад такой нізкастатуснай працы яна адмовілася. У выніку чыноўніцы знайшлося прымяненне толькі праз 2 гады. Лілія Ананіч стала дэпутаткай у палаце прадстаўнікоў. Там яна лезла са скуры, каб прадэманстраваць сваю лаяльнасць. Яна ухваляла ўсе рашэнні Лукашэнкі і пагаджалася з рэпрэсіямі, хаця пад іх каток трапілі 2 яе пляменнікі. Менавіта былая кіраўніца Мінінфарма ўнесла ў парламент законапраект аб генацыдзе беларускага народу, а таксама ухваляла пастражэнне выкарыстання смяротнага пакарання. Але ж у выніку ўсё гэта не дало плёну. У новы склад парламента Лілію Ананіч не паклікалі. 65-гадовая экс-міністарка цяпер бярэ ўдзел у трэцярадных падзеях, а дзяржаўная прэса пра яе згадвала апошні раз 1,5 гады таму. Тады Лукашенка уручаў ёй медаль за бездакорную службу. Усевалад Янчэўскі, па сутнасці, усё сваё жыццё правёў у вялікай палітыцы. Яшчэ ў юнацтве ён стаў актывістам адыёзнай партыі «Славянскі сабор Белая Русь». Гэтая арганізацыя адмаўляла існаванне асобнага беларускага народа і актыўна выступала за ўваход у склад Расіі. Сярод членаў гэтага сабора былі прапагандыст Юрый Азаронак і акцёр Уладзімір Гасцюхін. Хаця партыя мела падтрымку ў межах статыстычнай пагрэшнасці, малады прыхільнік напоўніцу выкарыстоўваў яе ў якасці трампліну. У 1994 годзе студэнт факультэта міжнародных адносінаў Янчэўскі увайшоў у ініцыятыўную групу Аляксандра Лукашэнкі, але пасля перамогі хлопцу не далі ніякай пасады. Не дапамагло нават сяброўства са старэйшым сынам новаспечанага прэзідэнта. І тады хлопец перайшоў у штаб да Станіслава Шушкевіча, але ж хутка перадумаў і вярнуўся назад. Перад рэферэндумам 96-го года Янчэўскі стварыў першую праўладную моладзевую арганізацыю пад назвай «Прямое дзействие». Яе ўдзельнікі распаўсюджвалі лістоўкі з пагрозамі і нават збівалі палітычных апанентаў.
Праз некаторы час на глебе радыкальнага прамога дзействия ўзнік беларускі патрыятычны саюз моладзі. Калі ў Беларусі сярэдні заробак складаў каля $40, то арганізацыя пад кіраўніцтвам 22гадовага Усевалада Янчэўскага круціла мільённымі бюджэтамі. Далей больш, бо ўжо ў 24 гады Янчэўскі стаў дэпутатам Палаты прадстаўнікоў, таму ператварэнне яго дзецішча пад назвай БПСМ ва ўсім вядомы БРСМ праходзіла ўжо без яго. У нулявых Янчэўскі займаўся незаўважанымі справамі кшталту рэдактуры часопіса «Планета» ці працы начальнікам аднаго са шматлікіх упраўленняў у адміністрацыі Лукашэнкі. Але ж гэта яўна не адпавядала амбіцыям маладога чыноўніка. У 2008 Лукашенко зрабіў яго сваім памочнікам па пытаннях ідэалогіі, і на гэтай пасадзе Янчэўскі сярод іншага курыраваў інтэрнэт, які толькі набіраў папулярнасць, а заадно і ўзначальваў назіральную раду нядаўна створанага парка высокіх тэхналогій. У выніку, у 2017 ён стаў дырэктарам гэтай арганізацыі. Пры Янчэўскім рэзідэнты парка атрымалі сур'ёзныя падатковыя і іншыя льготы, што вылілася ў росквіт ПВТ. Але ж у 2020 усё перавярнулася. Айцішнікі аказаліся на перадавой барацьбы супраць Лукашэнкі, а пасля расійскага ўварвання ва ўкраіну з беларускага парка высокіх тэхналогій рэзідэнты пачалі ўцякаць. Усевалад Янчэўскі спрабаваў выратаваць сітуацыю. Ён займаўся стварэннем фірм-пракладак за мяжой для пераводу грошай у Беларусь, а таксама прыдумаў схему, пры якой айцішнікі маглі адкупіцца ад крымінальнага пераследу пры дапамозе гіганцкіх кампенсацый. Аднак чыноўніка гэта не ўратавала. У 23 годзе яго на чале ПВТ памянялі на выхадца з КДБ, пасля чаго Янчэўскі прапаў з радараў. Нядаўна Усевалад Янчэўскі зноў аб'явіўся каля Лукашэнкі. Ён быў на нарадзе па развіцці лічбавых валют, а пасля яе даваў каментарыі прапагандзе. У іх Янчэўскага прадстаўлялі кіраўніком кіраўнічай кампаніі парка высокіх тэхналогій. У кароткім каментарыі верны паплечнік эмацыйна нахваліваў Лукашэнку, мяркуючы па ўсім, для 49гадовага Усевалада Янчэўскага знайшлася новая задача. Мы действительно были пионерами первой страной, это правда. Понятно, что за это время очень многое в мире поменялось, но оно не просто поменялось, оно менялось, меняется и будет меняться. Причем темп ускорений, скорость постоянно возрастают.